Нягледзячы на адносна невялікі тэрмін існавання, Палескі універсітэт сёння адзін з самых буйных навуковых цэнтраў Брэшчыны. Менавіта тут сканцэнтравана вынаходніцкая дзейнасць, якая вядзецца па самых актуальных накірунках у біянанатехналогіі. На базе нашей лаборатории находится огромное количество оборудования, которое позволяет проводить генетические исследования, биохимические, гематологические, иммунологические исследования. В общем, в принципе, исследования из области молекулярной биологии, все то, что позволяет студентам приобрести навыки по определению любых молекул. Адным з надзвычайна перспектыўных і амбіцыёзных навуковых напрамкаў, якім займаецца тут у апошнія гады, з'яўляецца вывучэнне грыбоў дрэўнавушкаў. Это фермент, который обладает молокосвертывающей активностью. Вот сейчас предприятия Беларуси, они закупают импортный препарат, он очень дорогой, и, так сказать, ну, он обладает активностью. И вот наша задача создать отечественный, который бы не уступал по активности, но и был в то же время конкурентоспособный, чтобы не был он еще и дорогим. Вот. И, соответственно, разработать, возможно, условия для его длительного хранения. Тут не толькі любую зёлку, любую клетку, раслінную і жывёльную разложаць на складнікі. Галіновая лабараторыя ДНК і клеткавых тэхналогій хоць і з'яўляецца універсітэцкай навуковай базай, але пры гэтым перайшла на самаакупнасць. 35 сортов у нас данной культуры есть в фонде. Помимо этого, три лицензионных сорта, мы размножаем только по лицензиям эти сорта. Помимо голубики, все ягодные культуры, малина, ежевика, жимолость, то есть то, что становится популярным, то, что хотят потребители, мы для них размножаем. Вынікі такой дзейнасці ўражваюць сапраўдным прамысловым размахам. Лабараторыя Палескага здольная выпускаць да мільёна пасадачнага матэрыялу ў год. Прычым разам з традыцыйнымі для іншых шырот культурамі спецыялісты прапануюць паспрабаваць зусім новыя віды раслін. Напрыклад, кітайскую паўлоўню. Папулярны еўрапейскі тренд у Палескім з энтузіязмам падхапілі яшчэ летась. І не дарма. Культура ведет себя очень даже неплохо. Фермерские хозяйства с нами, которые сотрудничают, высадили. Ну, все у них получилось. Второй год деревья растут, все хорошо. Как бы есть возможность внести в реестр в дальнейшем эту культуру и использовать у нас как источник древесины. Фермеры очень интересуются, звонят. Тое, што праект па распаўсюджанню ў Беларусі такой карыснай культуры чакае поспех, ва універсітэце не сумняваюцца.